Заўтра ў Беларусі могуць не працаваць карткі, таму майце пад рукой наяўныя грошы. Пасля бойкі за кватэры каля паўночнага берага ў Менску дзяжурыць міліцыя. Што вядома пра стан беларусаў, якія пацярпелі ў ДТЗ ў Грузіі? Ці сапраўды на мяжы затрымалі 300 літоўскіх фураў? Што моцна гарэла ў Гомлі і Беларусь пад уплывам антыцыклону? З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». У Гомлі о 9:30 зафіксавалі пажар. Над горадам заўважылі слуп чорнага дыму. Паводле аналізу здымкаў, які правёў тэлеграм-канал «Флагшток», пажар мог узнікнуць на ўскраіне Новабелецкага раёну. Адна з магчымых лакацыяў тэрыторыя вайсковай часткі 63-604, дзе захоўваюць аўтамабільную і лёгкабраняваную тэхніку, а таксама гаўбіцы. Іншая версія – тэрыторыя кацельнага заводу «Крышталь», дзе размешчанае мазутасховішча. Прычыны пажару пакуль невядомыя, афіцыйнай інфармацыі не паведамлялі. Мінздароўя расказала пра стан беларусаў, якія ўчора пацярпелі ў аварыі ў Грузіі. Увечары ў рэгіёне Гурыя мікрааўтобус з беларускімі турыстамі ўпаў у яр. У выніку аварыі 4 чалавекі загінулі. Усяго ў мікрааўтобусе знаходзіліся 19 чалавек, 15 атрымалі траўмы рознай ступені цяжкасці, сярод іх 6 непаўналетніх. Кіроўцу аўтобуса, грамадзяніна Грузіі, затрымалі. Пацярпелых лечаць у некалькіх клініках Грузіі. 4 чалавекі шпіталізаваныя ў Озургеці і Чохатауры, яшчэ 11 знаходзяцца ў лякарні Батумі. Двое пацярпелых у рэанімацыі. Паводле Мінздароўя цяпер пагрозы іх жыццю няма. У банкаўскім працэсінгавым цэнтры запланавалі тэхналагічныя работы. Яны пройдуць з 1 да паловы на 5 раніцы 14 жніўня. У гэты час карткі банкаў, якія абслугоўвае беларускі працэсінгавы цэнтр, могуць не працаваць у крамах, банкаматах, сервісных пунктах і пунктах выдачы наяўных. Сярод іх карткі Беларусбанку, Белаграпрамбанку, Сбербанку, Белгазпрамбанку, Белінвестбанку, Белвебу, Альфа-банку і банку ВТБ. Забаўны факт. Сёння на продажы кватэру жылы комплекс «Паўночны бераг» дзяжурыла міліцыя. Мабыць, каб гэтым разам абышлося без боек за кватэры. Нагадаю, нядаўні старт продажаў суправаджаўся сапраўднай барацьбой. Пакупнікі займалі месцы за некалькі дзён і складалі ўласныя спісы. Паводле слоў жыхара сталіцы, 6 жніўня каля офісу продажаў адзін з патэнцыйных пакупнікоў схапіў яго за шыю і адцягнуў у бок. Мужчыну ў выніку не зарэгістравалі. Ён выклікаў міліцыю, напісаў заяву і зафіксаваў пабоі. Пры гэтым, сцвярджае пацярпелы, ягоны крыўдзіцель паспеў зарэгістравацца і купіць кватэру. Жыхара горадні, які біў сабаку на пляцоўцы для выгулу, паставілі на ўлік. Відэа жорсткага абыходжання знялі відавочцы і адправілі ў міліцыю. У выніку міліцыянты прыйшлі да ўладальніка. 57-гадовы мужчына расказаў, што сабаку маю яму падарылі. Ёй каля 7 месяцаў і, паводле яго слоў, сабака дрэнна паддаецца дрэсіроўцы. Менавіта непаслухмянасць стала прычынай агрэсіі. На мужчыну склалі некалькі адміністрацыйных пратаколаў за жорсткае абыходжанне з жывёлінай і парушэнне правілаў яе ўтрымання. Аднак, паводле міліцыянтаў, пры гэтым Майя выглядае здаровай, у яе ёсць неабходныя прышчэпкі і няма прыкметаў траўмаў. Цяпер участковы будзе рэгулярна наведваць гаспадара з праверкамі. Вось бы, каб яшчэ міліцыянты рэагавалі не толькі на асобныя прыватныя выпадкі, але і на ўсю жахлівую сістэму адлову і ўтрымання жывёлін, якая дагэтуль дзейнічае ў Беларусі. Нешта мы не бачым навінаў пра пакаранне работнікаў адлову, якія перыядычна адстрэльваюць сабак сярод белага дня і нярэдка на вачах у дзяцей. Але на такое Лукашенка, канешне, публічна ўвагі не звяртаў. Экс-кіраўнік белавежскага, найбуйнейшага прадпрыемства беларускага аграпраму, атрымаў хабар у крыптавалюце за супрацоўніцтва з 5 камерцыйнымі фірмамі. Паводле пракуратуры ён дамовіўся з прадстаўніком гэтых кампаній і за токены USDT на суму $365 000 у эквіваленце цягам году пастаўляў фірмам адборную ялавічыну, а ў іх закупляў пшаніцу. Пазней абодвух затрымалі, мужчыны прызналі віну. Экс-кіраўнік цалкам кампенсаваў суму хабару. Яму пагражае ад 5 да 15 гадоў зняволення са штрафам, прадстаўніку фірмаў да 10 гадоў. Больш за 15 000 рублёў менавіта столькі мужчына скраў у сталічнай жыхаркі, з якой меў рамантычныя адносіны. У міліцыю жанчына звярнулася пасля таго, як выявіла знікненне асабістых зберажэнняў. Аператыўнікі маскоўскага РУС затрымалі 34-гадовага падазраванага.
Як выявілася, пара пазнаёмілася больш за 2 гады таму на сайце знаёмстваў. Жанчына падтрымлівала мужчыну нават тады, калі ён адбываў пакаранне за крадзеж. Пасля яго вызвалення яны працягнулі сустракацца. Мужчына неаднаразова браў грошы з яе кватэры, калі гаспадыня адсутнічала. Скрадзенае ён траціў на арэнду кватэры загараднага дому, паходы ў кавярні і увага на падарункі самой пацярпелай. Пасля выкрыцця мужчына прызнаўся і часткова кампенсаваў шкоду, але пазней перастаў выходзіць на сувязь. Супраць яго распачалі крымінальную справу за крадзеж. Сапраўдны рэкардсмен, 50-гадовы жыхар Светлагорску за адзін дзень абакраў 8 крамаў. Мужчына складаў тавары ў заплечнік і проста сыходзіў. Крадзеж зафіксавалі камеры відэаназірання. Міліцыянты ўстанавілі асобу падазраванага і даказалі яго дачыненне яшчэ да 7 аналагічных злачынстваў. Усяго мужчына выкраў тавараў больш як на 2000 беларускіх рублёў, супраць яго распачалі крымінальную справу. У Полацку ж міліцыянты затрымалі 52-гадовага саўладальніка адной з ігральных устаноў гораду. Маўляў, мужчына неаднаразова займаў грошы, не маючы магчымасці іх вярнуць. У якасці закладу ён пакідаў сувенірныя залатыя зліткі, выдаючы іх за сапраўдныя. Страты пацярпеламу склалі 250 000 рублёў. Распачалі крымінальную справу па артыкуле аб махлярстве ў асабліва буйным памеры. Жыхар Беларусі Ігар Барысёнак прапанаваў забараніць у краіне рэкламу казіно. Адпаведныя звароты ён накіраваў адразу ў 3 міністэрствы культуры, інфармацыі, а таксама антыманапольнага рэгулявання і гандлю. У Марх адказалі, што размяшчэнне рэкламы на вуліцах гарадоў не парушае закону. І толькі нагадалі, што рэкламу азартных гульняў забаронена размяшчаць у прыватнасці ва ўстановах адукацыі, аховы здароўя і культуры. На тэлебачанні і радыё яна забароненая ад 7 раніцы да 9 вечара. Аднак у Марх прызналі, што занепакоенасць грамадзяніна зразумелая. Міністэрства ўжо распрацавала прапановы аб дадатковых абмежаваннях рэкламы казіно. Калі менавіта іх могуць унесці ў закон, у Марх не ўдакладнілі. Дзяржаўны мытны камітэт Беларусі абверг інфармацыю пра затрыманне каля 300 фураў з калінінградскімі нумарамі, якія нібыта прыбылі з Літвы. У ведамстве заявілі, што ў сярэднім за сотні праз беларуска-літоўскую мяжу праходзяць каля 80 грузавікоў з калінінградскай рэгістрацыі. З пачатку года іх аформілі каля 17,5 тысяч. Цяпер жа ў зонах мытнага кантролю, маўляў, знаходзяцца толькі 16 міжнародных грузавікоў, рух якіх прыпынілі праз падазрэнне ў парушэнні заканадаўства. 11 з іх маюць расійскую рэгістрацыю. У мытным камітэце сцвярджаюць, што гаворка ідзе пра магчымыя схемы ўхілення ад мытных плацяжоў з выкарыстаннем падробленых ВІН-нумароў, нумарных знакаў і тэхпашпартоў. Такія праверкі могуць займаць да 20 працоўных дзён. У Беларусі з'явіўся яшчэ адзін зубар. Малодшы брат знакамітай фігуры каля трасы М1 цяпер сустракае падарожнікаў на мяжы Ляхавіцкага і Клецкага раёнаў, недалёка ад Сіняўкі. Новую скульптуру усталявалі на ўзвышшы, таму заўважыць яе здалёк будзе нескладана. Ідэя належыць раённым уладам, а ўвасобілі яе работнікі Ляхавіцкай жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Цяпер вакол зубра добраўпарадкоўваюць тэрыторыю. Дарэчы, гэта ўжо не першы такі сімвал у Ляхавіцкім раёне. Некалькі гадоў таму скульптуру зубра усталявалі пры ўездзе ў Ляхавічы на скрыжаванні вуліц Леніна і Арлоўскага. Сёння Беларусь апынулася пад уплывам антыцыклону з цэнтрам над поўначчу Польшчы. У бліжэйшыя сотні чакаецца пераменная воблачнасць, пераважна без ападкаў. Уначы і раніцай месцамі магчымы слабы туман. Днём паветра прагрэецца да 24 градусаў. Вецер паўночна-заходні ўмераны месцамі з парывамі. На гэтым мы сёння ставім кропку, а вы стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.